Отца и Сына и Духа Святого. Ласка нашего Пана Иисуса Христа, любовь Бога, Отца и едность Духа Святого, нехай будут з усіми вами. И с Духом Твоим. Дорогие сестры и браты, сегодня отзначаем у литургии Костела уже 6-ю Великодную неделю. И слово, якое почуем сегодня, первый раз дотычить в периоде великодным Духа Святого Сутяшителя, на якого чекали вучні і якого чекаємо так само ми. Праз ласку Святого Христу ми сталися удзельниками Божого життя. І так само, дякуючи ласці Духа Святого, маємо магчимость удзельнічаць у Божай мудрості для того, каб ведаць, для чаго живем, навошта і якая мета нашага жыцця. А мэтай нашага жыцця з'яўляецца любоў у Езусе Христе і Божае валадарства. Сёння падчас гэтай святой імшы, як заўсёды на 10 гадзін, молімся за ўсю нашу парафію, давяраючы кожнага з нас, нашых блізкіх. Памятаем пра тых, хто адышоў да вечнасці. А каб мы маглі годна маліцца, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишенях Богу, А на землі спокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, Тебе великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне Единородный, Иису Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, які береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, які береш на себе грехи свету, прими моление наше, яки святиш праворучайца, змилуйся над нами. Богородный Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты найвышейший, Иисус Христе, с Духом Святым ухвале Бога Отца. Аминь. Молимся. Усемагутны Божа, учини, каб у гэтыя радасныя дні мы ўсім сэрцам праслаўлялі ў воскрослага Збаўцу.
Няхай пасхальная таямніца, якую мы цяпер ушаноўваем, заўсёды праяўляецца ва ўсіх нашых учынках і справах праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читання книги Діяў апостолаў. У тыя дні Філіп прыйшоў у самарыйскі горад і абвяшчаў там Хрыста. А людзі згодна слухалі, што казаў Філіп, чуючы і бачучы учыненыя ім цуды. Бо з многіх апантаных выходзілі з вялікім крыкам нячыстыя духі, і шмат спаралізаваных і кульгавых было аздароўлена. І была вялікая радасць у гэтым горадзе. Калі ж апосталы ў Іерусаліме пачулі, што Самарыя прыняла Слова Божае, паслалі да іх Пятра і Яна, якія, прыйшоўшы, памаліліся за іх, каб яны прынялі Духа Святога, таму што Ён яшчэ не сыходзіў ні на кога з іх, бо яны былі толькі ахрышчаныя ў імя Пана Езуса. Тады апосталы усклалі на іх рукі, і яны прынялі Духа Святога. Гэта Слова Божае. Ускликни Богу, уся земля. Ускликни Богу, уся земля. Ускликни Богу, вся земля. Спявайте про славу Ягонага імя. Прославляйте Яго хвалу. Скажите Богу, якія грозные справы Твоє. Ускликни Богу, уся земля. Няхай поклонится Тебе вся земля и спявае Тебе. Няхай прославляе імя Твоё. Придите и убачьте справы Бога, грозные справы Яго над сынами человечими. Ускликни Богу, уся земля. Ён змяніў мора у сушу, пешу перашлі раку, там радаваліся у ім. Ён валадарыць у сваей моцы навеки. Ускликни Богу, уся земля. Усе, кто боится Бога, придите и послухайте. Я расскажу вам, что Он учинил для моей души. Благословленный Бог, який не откинул моей молитвы и не позбавил меня милосердности своей. Ускликни Богу, уся земля. Читання першого послання святого апостола Петра. Умилованные, Христа Пана святите у сердцах ваших,
Будьце заўсёды гатовыя даць адказ кожнаму, хто патрабуе ад вас слова пра вашу надзею. Але рабіце гэта лагодна, з боязю Божай і добрым сумленнем, каб у тым, за што абгаворваюць вас як злачынцаў, былі асаробленыя тыя, хто ганіць ваше добрае жыццё ў Хрысце. Бо лепей, калі ў гэтым воля Божая, цярпець за добрыя ўчынкі, чым за благія. Бо і Хрыстус аднойчы пацярпеў за грахі, справядлівы за несправядлівых, каб прывесці вас да Бога, забіты ў целе, але ажыўлены ў духу. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Хто любить мяне, той заховує слово моє, каже Пан. И полюбит того Отец мой, и придем до Его. Аллилуйя, Аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. I z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. Chwała Tobie, Panie. U той час Jezus сказаў сваім вучням: «Калі любіце мяне, будзеце захоўваць мае запаведзі. І я папрашу Айца і дасць вам іншага суцяшальніка, каб быў з вамі навекі, духа праўды, якога свет не можа прыняць, таму што не бачыць яго і не ведае. А вы яго ведаеце, бо ён з вамі ёсць і ў вас будзе. Не пакіну вас сіротамі, прыйду да вас. Яшчэ крыху і свет ужо не ўбачыць мяне. Вы ж бачыце мяне, бо я жыву, і вы жыць будзеце. У той дзень спазнаеце, што я ў Айцу маім, і вы ўва мне, і я ў вас. Хто мае запаведзі мае і захоўвае іх, той любіць мяне. А хто любіць мяне, таго палюбіць Айцец мой, і я палюблю яго і аб'яўлюся яму». Гэта слова Пана. Chwała Tobie, Chryste. Калі любіце мяне, будзеце захоўваць мае запаведзі. Дарагія сёстры і браты, сёння менавіта чуем вось гэтыя словы на пачатку Евангелля з вуснаў Езуса, які ён кіруе да сваіх вучняў. Яшчэ раз паўтару: калі любіце мяне, будзеце захоўваць мае запаведзі. І Езус перад тым, як адысці да неба, да Божага трону, вось папярэджвае сваіх вучняў пра тое, што гэта, напэўна, здарыцца, што, напэўна, ён пакіне іх, але кажа таксама, што не пакіну вас сіротамі, кажучы пра Духа Святога Суцяшыцеля. І вось, калі падумаем больш глыбока над гэтымі словамі адносна запаведзяў Божых, то зразумеем, што вось менавіта выкананне запаведзяў з'яўляецца доказам вось любові да Бога і доказам любові таксама да тых людзей, хто ёсць побач з намі. Зараз вось у апошнія дні і ў маладзечна
і ў Лебедзева. Сёння вось прыгожыя лаўкі, дэкарацыі, лентачкі. У 12 гадзін адбудзецца першая святая камунія. Але учора таксама брат Владзіслаў тут, я трошкі ў Лебедзева там дзяцей пытаўся на экзамене пра розныя рэчы. І паміж іншым, вось пытанне адносна таго, чым з'яўляецца грэх, што такое грэх. І, канешне ж, у катэхізісе напісана адказ вельмі проста, што гэта свядомае і дабравольнае парушэнне Божых запаведзяў. Вось гэта як бы тэрмін, які акрэслівае, чым з'яўляецца грэх. Свядомае і дабравольнае парушэнне Божых запаведзяў. І значыць таксама, што з гэтых слоў, якія мы чуем сёння, грэх з'яўляецца чымсьці супярэчным адносна любові. Адносна любові да Бога і адносна любові да бліжняга. Дзеці па-рознаму расказвалі, хтосьці казаў, што калі мы паступаем незгодна з нашым сумленнем, калі мы делаем что-то плохое і так далей. І, канешне ж, гэта ўсё з'яўляецца парушэннем Божых запаведзяў, якія ведаем, і так далей. З гэтым звязана яшчэ, успамінаецца мне такая гісторыя, якая адбылася хіба што ў Аўстрыі, дзесьці калі-то чытаў, пра тое, як адзін катэхет запытаўся сына такога закаранелага камуніста адносна Божых запаведзяў. Запытаўся, ці ведаеш ты Божыя запаведзі? І гэты хлопец адказвае, я не ведаю, я не буду іх вучыць, таму што Бога няма і так далей. Навошта вучыць Божыя запаведзі? Таму што ведаем, што камунізм запярэчваў існаванню Бога і так далей. І ў пэўным моманце, праз некаторы час, гэты хлопец украў у свайго бацькі дастаткова сур'ёзную суму грошай. Ну і, канешне ж, дзесьці там яе выкарыстаў, але факт ёсць фактам. І тады сябры гэтага бацькі пачалі з яго насміхацца, кажучы, ты хаця бы 7-й запаведзі навучыў бы свайго сына, не крадзі. І гісторыя з аднаго боку такая трошкі смешная, але з другого боку таксама паказвае, у чым заключаецца сапраўды сэнс выканання Божых запаведзяў. Што ўсё, што супярэчыць Божым запаведзям, супярэчыць таксама любові. Так як любы грэх, ён супярэчыць любові і руйнуе нашы адносіны з Богам і адносіны з чалавекам. І Езус, калі гаворыць пра гэта сваім вучням, неаднаразова паўтарае гэта і на пачатку, і таксама пазней, кажучы, што хто мае запаведзі мае і захоўвае, той мяне любіць. А хто любіць мяне, таго палюбіць Айцец мой. Я палюблю яго і аб'яўлюся яму. Гэтае Божае аб'яўленне праз Духа Святога здзяйсняецца таксама ў выкананні Божых запаведзяў. Яны простыя, яны не складаныя, але часам, і можа не часам, дастаткова часта мы разумеем, што не проста іх выканаць. Становімся перад рознымі выбарамі, дылемамі ў сваім жыцці і не заўсёды выбіраем любоў. Не заўсёды выбіраем тое, да чаго кліча нас Дух Святы, тое, што аб'яўляе нам Езус Христус у сённяшнім слове. Але часам бываюць такія моманты, асабліва пасля таго, як чалавек згрэшыць, адчувае што? Адчувае неспакою сумлення, адчувае пустку, адчувае самотнасць, адзіноту і так далей. І сёння Езус таксама гаворыць да нас, не пакіну вас сіротамі, прыйду да вас. І зноў жа гэтая магчымасць адчуваць сябе бяспечна праяўляецца ў Божай прысутнасці таксама ў канфесіянале, ў спавядніцы, тады, калі маем магчымасць зноў жа адчуваць сябе не сіротамі, адчуваць сябе патрэбнымі, адчуваць сябе тымі, каго Бог любіць і аб'яўляе таксама сябе, як Езус таксама кажа, чарговы раз, зноў жа паўтару, хто любіць мяне, таго палюбіць і Айцец мой. Што Езус паказвае праз сябе
айца, кажучы, што ты не адзін. Калі ты пазнаў мяне, калі ты чуеш маё слова, то таксама цябе любіць і Айцец мой. І нават калі ты згрэшыш, нават калі ты адыдзеш ад Божых запаведзяў, то заўсёды маеш шанс, заўсёды маеш магчымасць вярнуцца. Заўсёды маеш магчымасць выправіць тое, што зрабіў, што зрабіла, што зламаў, зруйнаваў праз свой грэх. Таму няхай сённяшняе слова умацоўвае нас вось у гэтым імкненні да сапраўднай любові праз выкананне запаведзяў. Таму што вось нават калі параўнаць вось запаведзі, вядома, мы ведаем, можа, часам паўтараем, сёння ёсць магчымасць таксама іх паўтарыць дзесьці, адкрыць таксама катэхізіс і можа прачытаць яшчэ раз. Але таксама вось без запаведзяў жыццё чалавека як бы немагчымае, нават не толькі хрысціяніна, увогуле жыццё чалавека. І маю на ўвазе тут, канешне, і Божыя запаведзі ў першую чаргу, але нават калі, вось, не ведаю, у сужэнстве людзі пачынаюць жыць разам, заключаюць сужэнскі саюз, да, то вядома, што ёсць пэўныя нормы, вядома, што ёсць пэўныя запаведзі, пісаныя ці не пісаныя, якія неабходныя для таго, каб сужэнства захаваць, для таго, каб быць шчаслівым. Таксама у адносінах з Богам, таксама у адносінах і з іншым чалавекам. Таму няхай сённяшняе слова нам падказвае і асвятляе наш розум праз ласку Духа Святога, каб мы сапраўды вось у Божых запаведзях бачылі вось Божую любоў, якая натхняе, якая дапамагае жыць, якая таксама прычыняецца да таго, каб мы адчувалі сябе не сіротамі, толькі адчувалі сябе шчаслівымі. Амен. Вызнаем нашу веру. Веру адзінага Бога, Айца ўсемагутнага, стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і адзінага Пана Ісуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Айца народжанага, векамі, Бога, святла, Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцом, з якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збавлення, зышоў з неба, і чалавечны ад Духа Святого, дзеля Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас, Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень воскрес паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праварушаецца, і зноў прыйдзе ў хвалі, судзіць жывых і памерлых, і владарству не будзе канца. Веру ў Духа Святого, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз пророкаў. Веру ў адзін святы каталіцкі і апостольскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю воскрэшэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Да Бога, які выслухоўвае малітвы і спасылае ў нашыя сэрцы Духа Святога Суцяшыцеля, узнясём пакорныя просьбы. Молімся за святы касцёл, каб ажыўлены Духам Хрыста ён умеў у кожную хвіліну распазнаваць і выконваць волю Бога Айца. Цябе просім. Молімся за пастыраў касцёла, каб яны выконвалі сваю місію у лучнасці са сваім панам і настаўнікам. Цябе просім. Молімся за кіраўнікоў дзяржаў, каб яны належным чынам
оценивали роль Костёла у выхаванні дзяцей і моладзі. Цябе просім. Молімся за людзей, якім не хапае любові, каб яны спазналі ў сваім жыцці любоў Хрыста Пана. Цябе просім. Молімся за моладзь, якая ў хуткім часе будзе здаваць экзамены, каб яна сумленна падрыхтавалася да іх. Цябе просім. Просім о Божым благословленні апецы Маці Божай для Ірыны і Людмілы з нагоды дня нараджэння. Цябе просім. Просім о Божым благословленні, усіх патрэбных ласках, здароўю для Юрыя. 50 гадоў з дня нараджэння. Цябе просім. Просім аб здароўю, Божым благословленні, апецы Маці Божай для Паўла, Рэгіны і Паўла. Цябе просім. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб Божае Слово было для іх крыніцу моцы і святла ва ўсім нашым жыцці. Цябе просім. Усемагутны вечны Божа, выслухай нашыя малітвы, якія да Цябе ўзносім і учыні, каб мы верна служылі Табе тут, на зямлі, былі годнымі сузіраць Тваю хвалу ў вечнасці. Праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Дух Святый, Ты приди, любовью наполни, вылечи с круга и дай мне надею, мудрость Твою вли мне в сердце. О, Дух Святый, Ты приди и любовью наполни, вылечи с круга и дай мне надею, мудрость Твою вли мне в сердце. О, Дух Святый, Ты приди и любовью наполни, вылечи с круга и дай мне надею, мудрость свою вли мне в сердце. Моліться, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог, а Отець усемогутний. Ojcze Niebiesny, niechaj uźniesутся до Ciebie наши молитвы и ахвяры, каб очищенные Твоею ласкою, мы стали годными удельничать у сакраментах Твоей великой любови, праз Христа Пана нашего. Пан з вами. И с Духом Твоим Угору серці. узносим до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Христус быў ахвяраваны як нашая Пасха. Праз Яго сыны святла нараджаюцца да вечнага жыцця.
а для верников отчиняются брамы владарства небесного. И он своей смертью перемог нашую смерть, а его з мертвых повстание стало задатком нашего воскрешения. Тому откупленное человечество во всем свете радуется у воскресению Христа, а хоры анёлов разом з усіми святыми śpiewaють Тобі гімн хвали, неспинно ускликаючи. Святый, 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 над Богу всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна на вершине, благословленный Той, кто приходит в имя Pana. Осанна на вершине. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос, і спаслаў на апосталаў Духа Святога праз Христа, просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего присягания. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юзафам і абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала
праз усе веки вечные. Называемся детьми Божьими, и ими з'являемся, тому осмеливаемся казать. Ojcze nasz, który jest w niebie, święcimся imię Twoje, przyjdź владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам правины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Ciebie, Panie, zbaw nas od усяго злога. Дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваныя ад усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прыйсця збаўцы нашага Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostolam Twoim, supokój покидаю вам, supokój mój dаю вам. Prosim, nie zważaj na grachy nasze, ale na wieru Kościoła Twojego i bądź łaskawy zgodno z Twojej woli i daryć Jego supokojem i jednością, jaki żywiesz i waladarzysz na wieki wieczne. Supokój Pana, niechaj zawsze będzie z Wami. Передайте ближнему знак супокою. Baranku Boży, jaki bioresz na siebie grachy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bioresz na siebie grachy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bioresz na siebie grachy światu, a daruj nas upokojem. Woś baranek Boży, woś той, kto bierze na siebie grachy światu. Szczęśliwie poklikaные na wieczeru Jagoную. Panie, ja nie warty, kab Ty wejszł do mnie, ale skaży tylko słowa i będzie ozdrowiona dusza moja. Калі будзеце любіць мяне, будзеце захоўваць мае запаведзі, кажа Пан. Я папрашу Айца, і Ён дасць вам іншага суцяшальніка, каб з вамі быў навекі. Аллелуя. Żyjcie i
Молимся. Усемагутны вечны Божа, Ты праз мёртвых паўстання Хрыста адрадзіў нас да жыцця вечнага. Памнож у нас плён пасхальнага сакраменту і ўмацуй хлебам збаўлення нашыя сэрцы праз Хрыста Пана нашага. Христос воскрес! Парафіяльныя аб'явы, калі ласка, паслухайце. Перадусім, канешне, варта усім вам прыгадаць, як хораша, што вы ёсць, і падзякаваць за прысутнасць, за кожную малітву, ахвяру і дапамогу на карысць нашага касцёла і кляштара. Асаблівая падзяка тым, хто на мінулым тыдні прыбіраў у нашым касцёле, таксама тым парафіянам, якія упрыгожылі наш касцёл на ўрачыстасць першай святой камуніі. За кожнае дабро няхай узнагародзіць вас пан Езус і святы наш айцец Францішак. Ужо наступная святая імша о 12 гадзіне, то бок ужо трошкі больш, чым гадзіна засталася. Гэта будзе імша, падчас якой дзеці з нашай парафіі прымуць сваю першую святую камунію. У гэтым годзе, баюся памыліцца, у нас так 50 дзяцей і 7 такіх падлеткаў прымае першую святую камунію. Таму вельмі прашу вас, дарагія парафіяне, атуліць дзетак малітвай, іх бацькоў, таксама сястру Кацярыну, якая рыхтавала іх да гэтай падзеі. І з гэтай нагоды, з панядзелка аж па наступную нядзелю, уключна, у нашым касцёле разам з першакамунійнымі дзецьмі будзем перажываць так званы белы тыдзень. Запрашаем дзяцей, бацькоў і родных да штодзённага ўдзелу ў святой імшы на працягу гэтага прыгожага часу. Каб усе дзеці мелі магчымасць удзелу ў белым тыдні, у бліжэйшы панядзелак, то бок заўтра, святая імша будзе таксама і раніцай о 7:15. То бок і раніцай, і вечарам. Трывае месяц май, месяц асабліва прысвечаны Божай Маці, заахвочваем прымаць удзел у маёвых набажэнствах, якія адбываюцца штодня о 17:30. Прыгадаю, што ў чацвер выстаўленне найсвяцейшага сакраменту і адарацыя ў цішыні пачынаецца з 16 гадзін. На гэтым тыдні адзначаем, што не дзень, то нейкі ўспамін. У панядзелак 11 мая ўспамін святога Ігнацыя з Лаконіі, законніка, брата Капуцына. У аўторак 12 мая ўспамін святога Леапольда Мандзіча, прэзбітара, таксама брата Капуцына. У сераду 13 мая ўспамін найсвяцейшай панны Марыі з Фацімы. У чацвер 14 мая урачыстасць у небаўшэсця нашага пана Езуса Хрыста. Гэта абавязковая урачыстасць, вернікі маюць абавязак удзелу ў святой імшы, а таксама павінны ўстрымацца ад выканання неабавязковай працы. Святая імша ў нашым касцёле ў гэты дзень будзе о 7:15 і о 18:00. У пятніцу 15 мая ўспамін святой Маргарыты Картонскай, у суботу 16 мая ўспамін святога Андрэя Баболі, прэзбітара і мучаніка. Таксама такая цікавая нагода святкаваць, бо 18 мая, гэта будзе наступны панядзелак, будзе свята святога Фелікса з Канталіча, самага першага святога Капуцына. Для нас, братоў, гэта вялікае свята. І ёсць такая традыцыя у гэты дзень бласлаўляць дзяцей, бо святы Фелікс з'яўляецца ў касцёле апекуном усіх дзяцей, і мазаць іх алеем святога Фелікса. Ну, зразумела, што ў панядзелак можа не так много быць дзяцей, 18, таму такое бласлаўленне дзетак і памазанне алеем будзем рабіць у наступную нядзелю, 17 пасля кожнай святой імшы. У бліжэйшую суботу, 16 мая, о 9:00 у нашым касцёле адбудзецца арганізацыйная сустрэча ўсіх колаў жывога ружанца. Это ўжо апошняя аб'ява на гэты конт, уже 4 разы аб'яўляў. Вельмі моцна прашу ўсіх удзельнікаў кола, ўсіх тых, хто моліцца ружанец, мяняе картачкі, прыйсці, каб трошку упарадкаваць, каб прагледзець склад груп і таксама штосьці цікавае і глыбокае пачуць. Вельмі моцна запрашаем. І такая інфармацыя, ужо пачынаем аб'яўляць розныя рэчы пра пілігрымку, пакуль што інфармацыя толькі калі яна будзе, бо бывае, што
Ёсць людзі, которые ведаюць заўсёды, што урачыстасці ў Буцлаве гэта заўсёды першая субота месяца ліпеня. У гэтым годзе урачыстасці будуць 3-4 ліпеня. Ну і адпаведна пілігрымка у панядзелак перад гэтым. Ну але так, калі дакладна даты казаць, то з 29 чэрвеня, гэта панядзелак, па 3 ліпеня пілігрымка адбудзецца 5 дзён. Калі ласка, захвочваем прыняць у ёй удзел, прайсці пехам. Уступна так планую, што ў гэтым годзе мы пройдзем на 2 кіламетры менш. Таму гэта вялікая палёгка, не трэба баяцца. Вось праз тыдзень, я думаю, што будзе ўжо і плакацік, і ўжо, можа, у хуткім часе аб'яўлю рэгістрацыю. Ну а так, пакуль плануйце. Гэты час, канец чэрвеня, пачатак ліпеня. Шчыры вам дзякую. Так яшчэ, думаю, даўно не прыгадваў вам, бо трываем у юбілейным годзе святога Францішка, а паколькі наш касцёл францішканскі, на яго распаўсюджваецца прывілей гэты дадзены папам рымскім, што кожны дзень можна атрымаць поўны адпуст у нашым касцёле з нагоды гэтага юбілею. Для гэтага трэба быць у стане асвячальнай ласкі, то бок без граху, прыняць святую камунію і памаліцца «Ойче наш, Святая Марыя, веру ў Бога» у інтэнцыях, у якіх моліцца папа рымскі. Вось. І гэты адпуст можна ахвяраваць за сябе або за кагосьці з памерлых. Час ад часу буду гэта прыгадваць, бо маем гэтую ласку, чаму б з яе не карыстацца. Шчыры вам дзякуй, хай Божае благословенне вам спадарожнічае. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын, и Дух Святый. Идите у супокои Христа. Святый Архангеле Михайле, бережи нас у змаганні, супрай спокусов и пастор Бога Духа. Будь с нам обороною, княжу войска небесна, моцею Божией